сярэдняя школа Сальгорскага района. Бань Валерыя, 6 клас. Алесь Звонак, беларускія жанчыны. Не гартаў я фаліянтаў, пажаўцелыя старонкі, не шукаў праваспаданняў, пыл стагоддзяў не страсаў. Чуў я змалку плач ваш горкі, чуў я смех ваш срэбразвонкі. Беларускія жанчыны — неўміручая краса. Стану зграбныя бярозкі, што павыбеглі край руні. Замест воч асколкі неба, яснай чэрвеньскай пары. Валасы — ручейкі лёну, галасы напеўш на струны, а ўсмешкі — водбліск яснай сонцавейнай зары. Вы зазналі дым і попел, спусташэнне лютых войнаў, хлеб з бядою, лёс салдаткі ўдавы. Вы трывожна сустракалі век 20 неспакойны і схілялі ў час нашэсцяў непакорныя галавы. Вам знаёмы кроў і порах, партызанскія сцяжыны, помсты жару ў сэрцах добрых, дзе б каханню гнёзды віць. Вы на смерць ішлі без страху, беларускія жанчыны, у імя радзімы светлай, міру, шчасця і любві. Вы умелі быць гразою, чырванець умелі ружай, насыпаць добра алмазы, арчаваць карэнне зла. Гэта ваша беснароднасць, увасоблена в харужы. З вашай мужнасцю мазанік меч да моклу узняла. Вы — пачатак прыгажосці, вы — жыцця першапрычына. Бачу будучыню вашу я ў служэнні хараству. Я цалую ваши рукі, беларускія жанчыны. Я схіляю перад вамі ў знак пашаны галаву.